Я Мария Булавинская, студентка Ukrainian Film School. Я сама беларуска и уже як 2 года съехала из Беларуси за политичного переследу. И сегодня с моей родимы Гомельщины в Украину летят российские ракеты. Тому меня попросили расповести, как белорусы ставятся до войны и агрессии России у дочинении до Украины. Спочатку я расповеду, какая сегодня ситуация в Беларуси. Напевно, шмат украинцев бачили варьяцкую лекцию Путина, у якой он фактично обвестил войну Украине. Тады и он сказал, что Украину придумал Ленин. Дык вось, усё тое ж самое, что Путин тады сказал про Украину, усё тое ж самое Лукашенко лічыць про Беларусь. То бок, Путин хотел знішчыць украинцев за 3 дні, а Лукашенко знішчаў беларусов мэтанакіравана 28 год. Ён знішчаў беларускую мову, перапісваў гісторыю, катаваў, збіваў і нават забіваў беларусаў. А беларусы пратэставалі, але гэтыя пратэсты былі задушаныя. І сёння Беларусь фактычна знаходзіцца пад акупацыяй. Пераважная большасць беларусаў супраць гэтай вайны. 27 лютага беларусы выйшлі на антываенныя пратэсты. І тады было затрымана больш за 600 чалавек, а па іншых звестках больш за 1000 чалавек. Беларусы пасля 15 сутак арышту пачалі выходзіць на свабоду і распавядаць жудасныя гісторыі катавання ў турме. Беларусаў збівалі, над імі здзекваліся. І тады беларусы распачалі партызанскую вайну. Сёння праводзяцца дыверсіі на чыгунцы, каб спыніць перасоўванне расійскай зброі да мяжы з Украінай. Такие диверсии были уже проведены у Гомельской области, Витебской области и Брестской области. Беларусы абсолютно спокойно ставятся до санкций, и коли они ударяют по некому заводу ці прадпрыемству, то нават радуются, бо спадзяюцца, что удар по экономике может пошкодить и режиму Лукашенки. Беларусы всего света собирают гроши для допомоги украинским утекачам, для закупки автомобилей хуткой допомоги, медикаментов и войсковой амуниции. Сегодня украинцы часто задаются питанием, ці уступить войски Беларуси в войну с Украиной. Дык вось, каб разуметь, что являют себе белорусские войска, хочу показать символ солдата Лукашенки. Гэта снегавік, які зліпілі ідэолагі Беларусі, калі сустракалі ўваход расійскіх войскаў на тэрыторыю Беларусі. Але існуюць і нармальныя беларускія вайскоўцы, якія сёння бароняць Кіеў ад расійскага агрэсару. Гэта батальён імя Кастуся Каліноўскага, які сёння дзейнічае ва Ўкраіне. Я хачу адзначыць, што пераважная большасць беларусаў не падтрымлівае гэтую вайну. Пераважная большасць беларусаў разумеюць, што лёс Беларусі сёння залежыць ад лёса Украіны. І калі украінцы лічаць, што беларусы таксама ворагі, то гэта не так. Ворагі ў нас адзіныя, гэта рэжымы Пуціна і Лукашэнкі. Мы верым у перамогу Украіны. Слава Украіне! Жыве Беларусь!